Масленицы святкавалі, вясну сустракалі. Жыхары нашага раёна адзначылі самае смачнае свята. 28 лютага шклаўчане сабраліся ў гарадскім парку, каб далучыцца да прыгожага старадаўняга свята, адведаць гарачых бліноў, паўдзельнічаць у вясёлых гульнях і конкурсах, развітацца зімой і сустрэць доўгачаканую вясну. Вітаем шырокай масленіцай! Традыцыйнае свята провадаў зімы і сустрэча вясны прайшло ў Шклове. У гарадскім парку шклаўчане шырока, радасна, з карагодамі ды гульнымі забавамі адзначылі масленіцу. У парку разгарнулася сапраўдная блінная выстава. Можна было падзівіцца на майстэрства гаспадыняў, якія з бліноў і іншых прысмакаў стварылі кулінарныя шэдэўры. Сегодня угощаем блинами на любой вкус. Начиная от бабушкиных блинов по старинному рецепту из печки до современных с фруктами, с ягодами, с творогом, на любой вкус. А еще у нас есть птичка, которая зовет весну. Арганізацыі, якія прымалі ўдзел у святкаваннях, сярод якіх установы адукацыі, культуры, сельскія саветы, аформілі свае дэгустацыйныя месцы адметна. З бліноў выклалі разнастайныя кампазіцыі, упрыгожылі іх. Адным словам, было на што паглядзець. Бліны з творагам, мёдам, варэннем, ікрой, рыбай, грыбамі, мясом, каўбасой, блінныя тарты і былі нават рознакаляровыя бліны. Рецепт самых необычных блинов у нас, вы как видите, у нас зеленые, красные цвета, яркие цвета. Значит, сюда добавляются натуральные красители: петрушка, свекла, морковка. Гараджане з задавальненнем спрабавалі бліны, і па тым, як са сталоў сыходзілі масленічныя пачастункі, было ясна, што ў шклаўчан ёсць свае перавагі. А еще шкловчане любят блинчики с сыром, ветчиной. Они у нас оформлены в виде мешочков праздничных. Заходите, приходите на румяные блины. Нынче масляная неделя, будьте счастливы, как мы! Гаспадыні прыгатавалі такія разнастайныя блінныя пачастункі, што проста вочы разбягаліся. Бліны былі галоўнай стравай, якой частавалі, якой прысвячалі рыфмы, прыпеўкі, гульні, своеасаблівы блінны фестываль. Якраз нагода вызначыць сакрэты, як выходзяць бліны такімі смачнымі. Самые вкусные румяные блины получаются, когда их готовят с любовью и с хорошим настроением. Якое ж свята без песні. Сваёй творчасцю дзяліліся калектывы і салісты раённага і сельскіх дамоў культуры. Адначасова з выступленнямі артыстаў на канцэртнай пляцоўцы праходзілі масленічныя спаборніцтвы і выпрабаванні, дзе кожны мог праявіць свой спрыт і сілу. Сярод якіх перацягванне каната. Некаторыя спрабавалі патрапіць у дзясятку, а самае адважнае – забрацца на слуп, каб атрымаць запаветны падарунак. І гэта атрымалася, аднак не ва ўсіх. Удзельнікі конкурсаў атрымалі і добры настрой, і прызы. Людзі з задавальненнем уключыліся ў масленічныя забавы. І гэта, бадай, галоўнае. Не абышлося народнае гулянне без традыцыйных абрадаў, спальвання пудзіла і першага вясенняга карагода. Вельмі парадавала ў гэты дзень і прырода. Як па замове, у першай частцы свята ішоў снег. Надвор'е ўпершыню за доўгі час падобна было на зімовае. А пасля таго, як спалілі пудзіла, снег растаяў. Я шла на этот праздник, даже не ожидала, что здесь так весело. И слава Богу, что есть такой праздник. Праздник веселья, праздник радости, праздник встречи нашей весны. И что у нас еще в народе есть люди, которые умеют и зазывать весну, и на каждом столе и блины. И какое счастье, что у нас мир на земле. На працягу ўсяго свята вёўся гандаль. Была арганізавана дэгустацыя слаўградскіх сыроў, малочнай прадукцыі шклоўскага масларобчага завода. Можна было паспытаць шашлыкоў, прыгатаваных прадстаўнікамі адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская» і духмянай вухі ад сельгаспрадпрыемства «Эксперыментальная база «Спартак».